Калі ў расійскай імперыі адбылося канчатковае вырашэнне шляхецкага пытання. Сімвалічнай датай можна лічыць 19 студзеня 1866 году. Паводле царскага указу ўся шляхта, не даказаўшая свайго дваранскага паходжання, запісвалася альбо з сялянамі, або мяшчанамі. Маўляў, усё, ребятушкі, забудьце пра свае гербы, вольнасці і рэч паспалітую. Але ўявіце, сам працэс зацягнуўся амаль на 100 гадоў. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра разборы шляхты, то бок ліквідацыю шляхецтва як стану на акупаваных расейцамі землях сённяшняй Беларусі, Літвы ды Ўкраіны. Як гэта было? Чаму так доўга і, галоўнае, навошта яно спатрэбілася расійскай імперыі? З мяне расповед, а 2 лайкі падпіска. Гэта не цяжка. Усё пачалося яшчэ пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай, калі ўсходняя Беларусь трапіла ў рукі да маскавітаў. Стала пытаннечка, што рабіць з гэтымі шматлікімі людзьмі, а часам цэлымі вёскамі, ваколіцамі, якія лічылі сябе шляхтай. Такі стан рэчаў не адпавядаў парадкам у імперыі, дзе дваранства – гэта абсалютны мізер, пагрэшнасць, як кажуць. А тут месцамі 7-10% насельніцтва. Што важна? Сам прынцып. У той час саслоўе, стан, вызначаў твой лёс. Што ты можаш, не можаш, ці можаш вучыцца, ці можаш мець зброю, пераязджаць, будавацца, з кім жаніцца, чым можаш валодаць, што купляць, або цябе самога могуць купляць, калі ты прыгонны селянін. Карацей, уся гэтая справа не проста пра прыгожы дадатак «я шляхціц», а пра жыццё тваё, тваіх дзяцей ды іхных дзяцей. Дык вось, дваране на Расеі – гэта топ. Вельмі тоненькая праслойка. Гэта буйныя землеўласнікі, людзі, якія могуць ручкацца з чальцамі манаршай сям'і. А ў нас, адпаведнік, гэта магнатэрыя, патоцкія, радзівілы, то бок алігархі. Такіх таксама было мала, а вось шляхта агулам – гэта вельмі шырокі стан, гэта грамадзяне. Сярод іх большасць – уласнікі 1-2 вёсак ці наогул галота, беззямельныя ды арэндатары. Пра шляхту галоту у нас была асобная серыя, нагадаю. На ўсходнім памежжы ВКЛ былі цэлыя ваколіцы старых баяраў. Яны стагоддзямі неслі памежную службу ды ўдзельнічалі ў бясконцых войнах акурат з маскавітамі. Ніякімі сялянамі яны сябе, ясная справа, не лічылі. І калі звярнуліся ўжо да расійскіх уладаў за пацверджаннем шляхецтва, ім адказалі: служылыя. Ну, далей паслужыце толькі за Уралам. Давайте, зямлі там шмат. Карацей, працэс быў запушчаны. Алгарытм у расейцаў быў такі. Дакажыце, што вы шляхта, тады ўсё ок. Дакументы, сведчанні, мэтрыкі нясіце. Такая патрэба часам была і раней у ВКЛ, але толькі ў канфліктных выпадках, калі нехта цябе звінаваціў, што ты не шляхта і табе трэба крыць нечым у адказ. Збіраеш докі, сведчанні ад суседзяў, якія жывуць побач. Але тут справа стала масавай, бо яе ініцыявала расійская дзяржава. Яшчэ ў 1785 годзе Кацярына падпісала сваю жалавальную грамату дваранству. Іхная расійская дзяржава тады акурат ставала бюракратычным монстрам, левіафанам. І сярод іншага трэба было прывесці ў парадак дваранскія справы. Там было прапісана, што адна з прыкметаў дваранства – спадчыннае валоданне маёнткамі, землямі і душамі. А якія ў цябе землі і душы, калі ты сам арандуеш зямлю у якіх-небудзь сапегаў, ды на ёй пашаш? Былі створаныя шляхецкія дэпутацкія сходы, дварянскія сабрання. Там былі дэпутаты ад паветаў, канцылярыя, а на чале маршалак, хто-небудзь з буйных землеўласнікаў. Нечым яно нагадвала старыя рэгіянальныя соймікі, такі рзац, бо палітыку яны ўжо не вызначалі. А патрэбна яно было, каб рукамі шляхты трымаць пад кантролем саму шляхту. І вось у гэтае сабранне найперш трэба было несці дакументы і даказаць паходжанне. А калі не дакажаш, можаш трапіць у сяляне. Тады цябе чакае не толькі цяжкая праца, але і рэкрутчына. Welcome to club! 25 год службы, прыніжэнняў і верагодная смерць невядома дзе і невядома для чаго. Былі яшчэ розныя цікавыя прамежкавыя станы. Аднадворцы, вольныя хлебапашцы, грамадзяне заходных губерніяў. Усё, каб толькі не запісваць дваранамі.
Нейкі час, нават пасля удзелу нашых у кампаніі 1812 году на баку Наполеона, усё яшчэ неяк было на лайце, спакойна. Шмат хто ігнараваў імперскія працэдуры, ніякіх дакументаў не збіраў. Ну, вось ты, Радзівіл, скажам, каму і што ты маеш даказваць? Хто вы такі, га? А калі арендатар і пераязджаеш з месца на месца? Ну, то хай цябе ловяць чыноўнікі, гэта ж іх праблема. Усё змянілася пасля паўстання 1830-31 гадоў. Тады ў Пецярбургу канчаткова зразумелі, што само саслоўе нелаяльнае і небяспечнае. Мікалай Мураўёў, той самы вешальнік, ці не першым выступіў з прапановай, як хутчэй вырашыць шляхецкае пытанне. Само слова шляхта набыло негатыўную канатацыю. Маўляў, гэта шкодныя маргіналы, бунтаўшчыкі. А пазітыўна толькі дварянства, даказанае і легальнае. Раней пацвердзіць шляхецтва праўдамі і няпраўдамі можна было праз губернскі ці павятовы сход, тое самае сабранне. Там жа свае людзі сядзелі, маглі прыкрыць з дакументамі менш заможнага суседа. Зараз жа, докі трэба было дасылаць у Пецярбург, у дэпартамент Герольдыі, каб вырашалі там. Інакш табе ўжо запісваюць у падатковае саслоўе, ды міласці просім у рэкруты. Канешне, былі розныя хітрыкі. Людзі шукалі дакументы шмат гадоў, хаваліся, ігнаравалі, давалі хабары ці займаліся фальсіфікацыямі. І тут вельмі цікава, бо шляхта ж была сапраўдная, але дакументаў на руках не было. Таму ці гэта махлярства? Не думаю. Той самы Дунін Марцінкевіч, класік нашай ранняй літаратуры, падрабляў і сабе, і сябрам, і зусім незнаёмым людзям, калі ласка не шкада. То бок, гэта такі жанр патрыятычнага махлярства супраць тупой расійскай бюракратыі. Агулам усё гэта доказательство нагадвала бардак. І дзякуй Богу, наогул за расійскі бардак, карупцыю і злоўжыванні заўжды трэба маліцца, ставіць свечку і падтрымліваць любымі спосабамі. Гэта нас шмат разоў ратавала. Як думаеце? Напішыце ў каментарах. Рубіконам стала паўстанне 1863-1864 гадоў. Апошняя шляхецкая вайна за свабоду, я б так назваў. Там, канешне, змагаліся і сяляне, і ксяндзы, і гімназісты, але рухавіком была шляхта. І не самая заможная. Па сутнасці, гэта быў апошні бой той шляхты за адраджэнне Рэчы Паспалітай. Прычым буйныя землеўласнікі вельмі часта маўчалі ці наогул займалі лаяльную пазіцыю да Расіі, бо ім было што губляць. А вось дробная шляхта брала ў рукі зброю і гоў у лясы. З ёй пасля паразы паўстання расейцам і трэба было расправіцца. Казні, высылкі ў Сібір, канфіскацыі маёнткаў, ну і заканадаўчая база. Каталікі ўжо не маглі купляць маёнткаў. Ніякіх аднадворцаў ўжо не павінна было быць. Вы сяляне! Грамадзянам заходніх губерніяў даваўся выбар: сяляне ці мяшчане. Тая былая катэгорыя скасоўвалася. Каб не было нават ценю шырокага мяцежнага стану гэтай карпарацыі. Ці яно ў расейцаў удалося? І так, і не. З аднаго боку, сапраўды безліч сем'яў змірыліся са сваім станам, сялянаў ці мяшчанаў. Пазабывалі старыя свабоды, карані, гербы, усю гэтую гісторыю. З іншага боку, акурат з гэтых людзей, а зусім не з радзівілаў, выйшла першая генерацыя нашых нацыянальных дзеячоў. Каго не вазьмі. Купала, Луцкевічы, усё нашаніўскае пакаленне. Стаўшы бліжэй ва ўсіх сэнсах да сялянаў, яны пабачылі сілу ў народнай культуры, звярнуліся да мовы, звычаяў, але пры гэтым захавалі нейкі ўнутраны стрыжань, годнасць, правілы, тое, што перадаецца з пакалення ў пакаленне. А вы як думаеце? Напішыце ў каментарах. А на сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць.